Асабіста ў мяне нейкія травлы астатняга часу. ОБС канфліктуе, не ОБС, а Streamlab канфліктуе з прыладамі. Zoom сёння атэсціла, быў добры, а Google Meet зноўку не пацягнуў. Толькі што размаўлялі з Веранікай і з Віталіем «Асторожны вірус». На канале «Асторожны вірус» ужо ёсць відэа, я яго запампую пазней разам з учорашнім. Таму сёння мы гуляем па Цярнопалі. Зараз я вам буду паказваць лакацыю. Гэта вось называецца «Загніваючая Еўропа». Я лічу Украіну Еўропай. Вось гэта той выпадак, калі мы толькі што абмяркоўвалі, што ради чаго мы выходзім увогуле, то бок якой сэнс беларускіх пратэстаў, што мы такім чынам намагаемся паказаць людзям. Гэта не выключна там медыцына, гэта не выключна адукацыя. Гэта таксама прыгожыя мястэчкі, якія цішаць душу, у якіх прыемна знаходзіцца. І вось для мяне Цярнопаль гэта тая лакацыя, дзе ў любым куточку літаральна я сябе адчуваю вельмі павольна і вельмі з такой асабістай, мабыць, з асабістым пачуццём, таму што, па-першае, гэта мой родны горад, а па-другое, тут дзейсна вельмі прыгожа. І я бачу, што мой горад стае маладым, а я шкада, што не магу за ім адматваць гадзіннік у абратны ход. Таму назіраем сёння за Цярнопалем. Паралельна з гэтым я буду вам распавядаць астатнія навіны, якія да нас даносяцца. І абмяркуем пытанні. Пішыце, калі ласка, ці ёсць гук, таму што гэта самая балючая тэма на зараз для мяне. І ідзем гуляць, конечно. Так, давайте я перамыкаю камеру і буду вас падчытваць. Я сёння на прамой камеры Ютуба, таму тут не павінна быць нейкіх затыкаў. Я не далучала Streamlab да гэтага ўсяго, таму паехалі. Мы знаходзімся недалёка ад вакзалу. Мабыць, ёсць сэнс схадзіць на вакзал, паглядзець, што там адбываецца, якім чынам яго адрэстаўрыравалі, таму што не так даўно ён быў даволі такі, не вельмі цудоўным стане, але на сёння вакзал гэта прыгожы будынак, ён зроблены якасна. Мы ў сярэдзіну выходзіць не будзем, але паглядзім, што там зоўнішні, як яго пабудавалі. Сябры, напішыце, калі ласка, ці ёсць гук, таму што я не ўпэўнена, што працуе сёння ўсё роўна, таму што, я яшчэ раз скажу, ёсць пэўныя праблемы з тэлефонам, і я не ведаю, шкада, што гэта такое. Батабайкі ставіце, мабыць, вы мяне яшчэ і бачыце. Гэта будзе цудоўна. Чакаем зялёны свет, не паспела я, канешне. Вакзал, месца Тэрнопіль. Мабыць, няма сэнсу туды цягнуцца, таму што мы зараз ідзем да паяздоў, не вельмі я хацела бы. Ідзем у цэнтр мястэчка, там павінна быць клёва. Зараз мы ідзем у бок драмтэатра, а потым мы загарнем да нашых хлопцаў, завітаем да нашых хлопцаў, дойдзем да помніка. Мы зараз ідзем па вуліцы Чорновола. Хто больш-менш арыентуецца ў Тэрнополі, гэта вуліца, якая вядзе ад вакзалу ў цэнтр літаральна. І такім чынам мы зараз пабачым, што адбываецца у так называемай у Коскіберу загніваючай Украіне. Зараз яшчэ хацела бы таксама адказаць на некаторыя хейтарскія каментары. Мабыць, ёсць сэнс асабіста рабіць відэа па ім, таму што шмат пішуць, што тут не ўсё добра. Я хацела бы вось, што называецца, нажыва прадэманстраваць, як тут усё недобра. І, канешне, як я бы хацела, каб хоць трошачкі гэта было падобна на мой Менск. На жаль, у Менску праходзіць вось такая камуністычная лінія, што ўсё павінна быць серым і страшным. У адрозненне ад гэтага мой Цярнопаль, ён, канешне, каляровы, вельмі. Толькі што быў стрым на канале «Асторожны вірус», дзе я паказвала, мы праходзілі каля озера. Мабыць, сёння паспеем завітаць туды, калі не сцямнее. Зараз будзем пагуляшкі ўстрайваць, і я вам буду паказваць прыгажосць еўрапейскіх гарадоў.
хто не ў тэме, нагадваю, Украіна гэта Еўропа, гэта было заўсёды. Просто некаторыя пэўны час вырашылі, што гэта не павінна развівацца, гэта павінна стаць у нейкі камуністычны стоп, але украінцы знайшлі ў сабе сілы ўсё гэта аднавіць. Вітаю. Кас, напішыце, калі ласка, ці чуеце мяне, таму што з гукам ёсць пэўныя праблемы. Але я спадзяюся, сёння змагла іх выправіць збольшага. Google Meet пакуль мяне блакуе на стрімлабе, а вось Zoom запускаецца, таму нічога, гэта ўсё жыццё, яно такое, не страшна. Мы набліжаемся зараз да драматычнага тэатру, і там таксама знаходзіцца помнік Тараса Григоровича Шевченка. Хто больш-менш ведае Цярнопаль, для мяне гэта асабістая лакацыя, таму што я пачынала культурна сябе паводзіць, таму што літаральна тут знаходзяцца помнікі вядомых паэтаў, пісьменнікаў, і вось для мяне гэтая тэма ўся дзяцінства, яна праходзіла ў асяроддзі знакамітых людзей. І тут нават ёсць помнік Пушкіну, зараз я вам пакажу яго. Я ўжо паказвала ў Віталію стрыме, але завітаю яшчэ раз на гэтую пляцовачку. І зараз мы ідзем у бок гідрапарку. Сябры, да вечара, вось пакуль не пачне цямнець, усё, што паспею паказаць, пакажу. Пауэрбанкі паспела зарадзіць, таму што дома завітала да сваіх, і ў мяне ёсць магчымасць. Александр Сергеевич Пушкін. Будь ласка, Тернопіль. 10-10. Цудоўна, паехалі далей гуляць. Распавядаю па астатніх навінах. Толькі што ў стрыме Вераніка Мішченка распавядала пра акцыю. Яны сёння займаліся не карцінкамі, а справамі. Яны сёння перакрылі на 2 гадзіны літоўскую мяжу з Беларусю, і адбылося 2 скандала. Адзін з расіянцам і другой, як ні странна, з украінцам, якога в Літве палічылі неабходным адзначыць як хахла. І тут у гэтым пытанні з імі пагаджаюся абсалютна, таму што нармальныя украінцы ніколі не будуць шкодзіць, а вось такая а-ля русня, якая топіць за хуйла, якая кажа, што Украіна гэта часціна рашкі, адпаведна, ім і прыляціць. За гэта мне ўжо таму цэнтральная плошча Цярнопаля. Вероніка паспела надаць мне інфармацыю па гэтаму хахлу. І, канешне, мы распаўсюдзім сярод сваіх знаёмых украінцаў, няхай яны самі вырашаць, што з ім рабіць. Вось, ён рабіў наезд на беларусаў, якія зараз знаходзяцца ў Літве. Гэта зафіксавана камерамі, ёсць відэаматэрыял, ёсць яго машыны, таму увесь гэты матэрыял у хуткім часе. Ён уже наданы часткова, але ў хуткім часе вже аброблены будзе пераданы украінскаму боку. І мне здаецца, што гэта з такімі выклікамі, што хуйло павінна быць ва ўкраіне, гэта частка нейкай федэрацтваў, то гэта такой захад, ведаеце, у базу міратворац. Вось, я не ведаю, што вырашыць наконт гэтага украінцы. Наша справа, мабыць, адрэагаваць, а ўжо іх справа зрабіць тое, што яны лічаць неабходным. Вось, другой наезд спрабаваў зрабіць расіянец. Таксама ёсць ужо кадры, і яны знаходзяцца на маім канале. Стаяла Наташа Калегава, наша знаёмая, добрая сябровачка, таксама займаецца пытаннямі бежанцаў у Літве. Наташа літаральна спіной падпірала гэтую аўтоўку, якая яе на відэа бачна спрабавала проста раздавіць. То бок рух не прыпыніў кіроўца, і машына рухалася. Я спытала сёння ў літоўскага боку, ці будзе нейкая адказнасць за гэта. Мае літоўскія сябры сказалі, беларусы ў Літве сказалі, што гэта не хуткая працэдура і неабходна ва ўсім разабрацца, але калі будзе выяўлена, што гэта парушэнне, канешне, прыляціць абавязкова. Так, камера фокусіруе, не фокусіруе. Напэўна, з-за таго, што я іду, яна трошки падмыльвае, але прабачце, калі ласка. Я сёння хожу по Цярнопалю і, шчыра кажу, тут паўсюль сцягі Украіны.
сцягі УПА, гэта, ну, звычайная гісторыя, а ў цэнтры месца, вы бачыце, яны велічэзнага нейкага нерэальнага розмеру. Я вельмі спадзяюся, што ў Беларусі таксама ВЦБшкі будуць вось такім чынам развівацца, ВЦБшкі з пагонькай. Помнік Івана Франка. Ну, я кажу, тут я вырасла у цудоўным асяроддзі, атачэнні культурнае. Гэта файны место Тэрнопіль, культурная сталіца Украіны, як кажуць. Маладзёжная, прабачце, не культурная, а маладзёжная сталіца Украіны. Вось, вы бачыце вакол мяне велічэзную колькасць прыбіральнікаў, якія прыбіраюць бумажкі, якія кідаюць украінцы. Ну, я, канешне, зараз жартую, гэта сарказм. Я, дарэчы, не бачыла тут, як выглядаюць працаўнікі службаў, якія наводзяць парадак у Тэрнополі, шчыра кажу. А ніводнага разу нават не ведаю, як яны, у якой вопраткі ходзяць. Сёння я бачыла толькі вадаканалу і упершыню, мабыць, за год пабачыла нарад паліцыі ў парке. То бок, я яшчэ ведаю, мабыць, мы сёння дойдзем да гідрапарка, там ёсць конная паліцыя, яна найпрыгажэйшая, але яе вельмі складана вылавіць. І, ну, шчыра кажу, гэта гарна. Це файне место Тэрнопіль, так. Паспрабую зараз дайсці да гідрапарка, зараз мы накіроўваемся туды, пройдзем праз плошчу, пакажу вам помнік загінутым героям Украіны, место Тэрнопіль. І такім чынам яшчэ, мабыць, да беларусаў данясу, што проста так воля і незалежнасць не даюцца, за яе трэба бароцца. Вось, як боремся, ну, відавочна. Сьогодні хотіла би яшчэ запісаць трошки хейтерам сваім відос, таму што цудоўныя каментары мне пакідаюць. Вось такі помнік. Я, на жаль, Ігор Герета. Археолог, мистецтвознавець, музеєзнавець, краєзнавець і геоманський діяч. Громадський. Так, вельмі незручно написана буква «Р», і мені вельмі тяжко складано читати українською. Ну, я вучусь потрошку, щиро кажу, за останній год шмат набралася слов, поширила свій словниковий запас, тому українською шпарю вже легко. Ну, блитую, звичайно, але цілком, коли я розмовляю українською мовою, все атрымліваецца, мені розуміється. Це головне, мені здається. Один з хейтерів написав, що я там нешта почала кудахтати українською, а Олекса написав, що у мене йде інтеграція в українське асяроддзе, я адмаўляюся ад расійскай мовы, і гэта цудоўна, што я хоць неяк размаўляю українською. До речі, да, це так і є. Я дуже люблю українську мову, і я зараз дуже багато. Ми зараз побіжимо, тому що зелений не так довго горить. 20 секунд встигну. Ось. Українська мова вельми пригожа, вона мені подобається, з задовольненням її вчу. Ну, читаю і пишу амаль вольно, але, ну, звісно, поскольку я не вчилася в школі української і не так шмат творів читала українською мовою, ёсць ще певне питання до моєї мови, але, тим не менш, українська в мені живе, і я спробую користатися всім, чим можливо. Мені вельмі ў гэтым пытанні дапамагалі навіны, тэлеграм-каналы, якія таксама шмат украінцаў. До речі, моя гісторыя з українською мовою, такой пісьменнай, яна пачалася именно з тэлеграм-чатаў, дзе я просто на свой страх і рызык далучылася да хлопцаў, дзяўчат у той час, і я іх не ведала. Але знайшла ось суполку нашої Україна-Русь, де сьогодні вже мої сябри допомагали мені з українською мовою, виправляли помилки, сміялися з того, як я це роблю. Але винік є на сьогоднішній день. Ну, дійсно, я вольно можу розмовляти з українцями, а некоторі українці лічать, що я і прожила всю життя в Україні. Звісно, частка життя мого пройшла тут, іменно у Тернополі. Частка у Львові, ну не так шмат часу я там проводила, але
Напэўна, гэта і таксама адклалася на мае мовазнаўстве украінскім, тому што я мову чула з дзяцінства. Я ее не размаўляла до 2014 года, а вось в 2014 годзе палічыла, што неабходна запоўніць гэты касячок і пачала прыдзяляць увагу украінскай мове. Таму дзякую шчыра маім сябрам, якія мяне падтрымлівалі ў гэтым прагненні даведацца трошкі больш, чым я магу даведацца. Так, леціць машына, давайте трошки пачакаем. Пачакаем, мы зараз ідзем. Такая стэла, зараз побачыце яе бліжэй. Я яе ўжо здымала ў адным з маіх папярэдніх відэа, калі я у 19-20 годзе, напэўна, была ва Ўкраіне. Літаральна пару дзён я паспела паздымаць, але мы зараз зноўку падыходзім да гэтай лакацыі. Я вам пакажу імёны тых, хто быў удзельнікам падзеі і канешне, паспрыяў на сучасны выгляд Украіны, на яе незалежнасць. Ну і ўвогуле, я шчыра кажу, зараз я шмат езжу па Ўкраіне і тое, што зрабілі героі, яно неацаніма, і памяць іх зараз, вы бачыце, яна ўжо высечана ў помніках, таму украінцы ў гэтым пытанні, шчыра кажу, вельмі шмат увагі прыдзяляюць людзям, якія не пабаяліся выйсці, людзям, якія намагаліся зрабіць усё магчымае, каб Украіна была вольнай, незалежнай і украінскай, што самае галоўнае. Героям слава! Ось такой помнік героям. Гэта все тэрнаполяне. Гэта все наши хлопцы, якія зрабілі ўсё, каб гэта мястэчка выглядала именно вось так, а не па-саўковаму сера, прычосана ўсё пад адну гребенку і ўсё рэшта. Вось, таму з астатніх навінаў па Беларусі давайте я вам трошки распавяду. Стала вядома, што санкцыі чудадзейнічаюць трохі не так, як планавала ўлада нелегітымная Беларусі. Яны 100-500 разоў крычалі, што санкцыі не страшныя, але оказывается, што вось другі дзень. Бажаю міцнага здароўя, шляхетна, вельмі шановна пані, хай шчасціць вам. То взаемна. Ігор, дзякую шчыры. Санкции чудесным образом дзеюць на ўладу нелегітымнай Беларусі, і хто сачыў трошки за навінамі, учора стала вядома, што у Плешывага падарвала пукан так, што ён сказаў: прынайце хутка вайсковую форму, таму што нам трэба чыніць супраціў санкцыям. Так. Невеличкая аллея. Невеличкая аллея. Я упевнена, что помаранчевая революция. Это все подеи 2014 года. О, пробачьте. Пробачьте, коли ласка, параллель ідзе. До речі, я би хотіла адзначыць, што ў кожным мястэчку, у кожным горадзе, дзе б я не была, паўсюль ёсць помнікі, ёсць такія, ну, пляцоўкі, дзе аддаюць шану загінутым не толькі падчас рэвалюцыі 2014 года, але і усім тым, хто документальний фільм. Це, до речі, це ця локація, гэта локація, яка присвячена фільму, який був знятий у 2015 году. Його прем'єра відбулася у 2015 году.
Ну і хотіла би відзначити так само, що ви бачите, що тут ніяких налепок, ніяких жвачок, нічого такого не налеплено, тобто ну, абсолютно чиста локація. Тут знаходяться дітки, ніхто не шкодить, ніхто не гадить. І увогуле, я б хотіла відзначити, що зараз розгорну на себе камеру. Цікава історія, я вже розповідала її не один раз, але я ще раз, мабуть, підкреслю. У 2015 році, коли я була в Україні, я зустрічалася з своїми сябрами, і така відбулася цікава реч. Ми сиділи на вулиці, було літо, ми відпочивали, пили вельми ледяной некий напой, я не пам'ятаю, але я пам'ятаю, що горло у мене просто після його здало капітально. І у нас пепельничка, поскольку мы на улице были, у нас стояла пепельничка на столе, и подошел хлопец, затушил сигарету, и я была, ну, трошки в шоку, такая, типу, ну, а що відбувається, якою холерою, до моєї пепельниці чіпляються, ми тут сидимо, розмовляємо, а він тут підходить. І моя сяброка зауважила, що вокруг не було смітників, тобто, ну, не глядячи на те, що це кафешка. Щиро кажу, у Тернополі до недавнього часу з смітниками було вельми складане. Ось зараз їх повно на кожному куточку, а в той час, ну, дійсно, нічого такого не було. 15-й год. Ось, і вона сказала, а що ти пропонуєш, щоб він кинув це все на землю? Ну, ми не плюємо на землю, по якій ми ходимо. І це для мене був такий, видите, кльовий момент. І мої білоруські сябри, хто палить, я не у курсі, що нельзя нічого кидати на землю. Мабуть, вони зараз усміхнуться, тому що були мої сябри, яких я ганяла, що нельзя кидати, підіймай, іди, шукай смітник, щоб викинути і не шкодити. Насамреч, у Менську, тобто не потрібно сміття бросати. Так, я осторожно перехожу вулицю. Зараз я покажу вам містечко, де я отримала некоторую частку шраму, тому що ніхто безглуздо бігає по дорозі 5 років. Ось там мені, що саме смішне, збив ментовський УАЗик. Ось, так що моє знайомство з у той час ще міліцією почалося доволі рано, у 5 років. Ось, а ми зараз йдемо по вулиці Танцорова. До речі, це саме відома для мене вулиця, тому що я тут народилася, я тут бегала маленькая, вот это мой двор. Ну, я ще не двор, вулиця моя. Я тут кожний камінчик, кожний сходик, усе відео чудовненько. Зараз ми підійдемо у мой двор, я вам покажу трошки, що там зараз відбувається. І ми йдемо зараз у гідропарк. Так само там трошки пошляємося, тому що там зараз кльово, там є моржатник. Я була трошки підрихла найлепій з речами, я б там навіть і поплюхалась би, але не сьогодні. Моржатник сьогодні без мене. Ось, зараз покажу вам. По ліву сторону ви побачите дом профсоюзу, по праву сторону буде мій дом. Так що я ж кажу, я культурно вельми так проводила своє дитинство серед всього самого ліпшого, мені здається. Тому зараз розгортаю вам камеру. Ця вулиця не центральна, я ще раз хотіла би нагадати. Ось, це ровно той момент, про який я кажу. Я хотіла б, щоб на кожній вулиці було ось просто, ну як в Україні кажуть, є слово затишно. Ось Танцорова – це затишна вулиця, на якої дуже чудово себе відчуваєш, і ну, це кльово просто. Гэтым будинкам, насамрэч, сябры, каб вы разумелі, мне 37 год, а яны стаять тут ужо, ну, больш, чым мне. Просто іх зараз прывелі ў парадак, тому што пры Саўку гэта былі страшэнныя нейкія падвалы, але людзі паднялі іх і зрабілі вось такія крамкі, прыгожыя, вельмі зручныя. Гэта прыватны сектар ідзе. Вось гэта, ну, у Беларусі такія ў Драздах домікі стаяць, гэта домікі звычайных украінцаў. Вось тых украінцаў, якіх так любіць шманаць беларускай улады і казаць, што мы ж тут нішчыя і загніваем. Вось вам, калі ласка, загніваючая Еўропа, што называецца. Муз-училішча яшчэ стаіць. І, каб вы разумелі, я пад гукі муз-училішча прыкідалася кожны дзень, тому што тут і труба, і фортэпіано, і все, што заўгодна стаіць родненькі. Да, маленькая вуліца, а ездзяць постоянно машинки. Осторожно переходим. Осторожно переходим.
Я бачу, што за 37 год нічога не змянілася тут. Вось тут 100% нічога не змянілася. Гэтым каменям, сябры, каб вы разумелі, больш, чым мне, таму што калі я нарадзілася, яны ўжо тут былі. І дарога не змянілася. За 37 год вот здесь я часта шпорхалася, падала, таму што звычайна ўвечары позна павярталіся з дачы з бабуляй, і я ўсё ніяк не магла каменьчыкі гэтыя запамятаць, дзе б не грабануцца. Так што тут не одно колено збіта насамрэч. Тут я добра царапалася і хацела бы, ну так, паміж намі, каб вы разумелі, якое у мяне было бурнае дзяцінства, я ніколі не павярталася дадому спакойна. Калі ў мяне вечар праходзіў без нейкай зелёнкі, звычайна бабуля марганцоўка карысталася, дык вось мае галоўныя былі марганцоўка і зялёнка. Я пастаянна хадзіла нейкай замазанай, таму што, ну, каб вы разумелі, тут немагчыма ні за што не зацеп, пастаянна дзесьці лазіла, я пастаянна дзесьці нешта рабіла, таму вось гэта мой дом. Там нават мае вакенцы, там зараз жыве моя племяха, але я тут буду, таму я не папруся ў госці як нечакана. Вось. Так што вось мой двор, тут я вырасла. Тут мы збіраліся, вось адзін дом за маёй спіной стаіць. Тут жылі мае сяброўкі. Я, мабыць, зараз трошки спойлерну. Там у астатнім пад'ездзе жыла моя сяброўка Рената, а ў другім пад'ездзе жыла Вітка Круглова і Настя, сяброўка моя. У маім доме Аліна з братикамі. То бок, ну, тут, я шчыра кажу, калі збіраліся двара проста. А вось гэтая горка, яна вельмі знакамітая. Вось гэтыя штукі, дарэчы, вось вы бачыце, да? Ім таксама больш за 37 год. Вось гэтая горка знакамітая. Тут шелкавіца расла, але, бачыце, яна трошки зарасла, ну, я б сказала, не трошки, а добра зарасла. Шкада, таму што калі мы тут былі, тут все было вытаптана ў нуль, таму што мы насіліся як шалёныя, нас было шмат дзяцей. Літаральна, вы зараз пакажу гэты двор і суседні двор за маёй спіной, бачыце. І яшчэ верхні двор. Карацей кажучы, мы збіраліся тут толпой. Велічезная колькасць дзяцей. Зараз тут чамусьці ціха, я не ведаю чаму. І я, ведаеце, з такой ностальджі тут гуляю, тому што я памятаю, што калі я тут расла, тут ніколі не было ціха, абсалютна. Там у першым пад'ездзе жыла Маруська, якая нас пастаянна ганяла, яна зрывала глотку 24/7, тому што мы гудзелі зранку до вечара, нам дазвалялі гуляць. Бабуля, там, у мяне не было дэдлайну о 8 гадзіне вечара. Я прыходзіла домой ровно тады, калі я лічыла неабходным. Таму, бачыце, вось гэты двор за маёй спіной. Там таксама жыло шмат моих сяброў, Дзеніс, Салат. Ну, велічезная колькасць. Карацей, я ўсіх не згадаю. Там Вітка таксама, другая Вітка ўжо з братам Колькай жыла. Карацей, я вам кажу, тут быў шухер такой, што проста мама не гаруй. Ну, і каб вы разумелі, побач са мной было два парка, гэта гідрапарк і побач парк Тараса Григоровича Шевченка. Не сігналь мне, я на заезжаем. Гэта не мне сігналі, гэта не хацелі, каб была аварыя. Мы ідзем зараз у гідрапарк, мы пройдземся по п'янаму мосціку, якую я ненавіжу і сёння, шчыра кажу. Зараз я разгартаю. То бок можаце сабе ўявіць, чаму я такая выросла, тому што, па-першае, гэта была абсалютная воля і свабода. Ніколі бабуля нас не заганяла дадому. Адзінае, што яна любіла выйсці на балкон і крычаць: «Алена, есці!» Алена дзесьці там шлялась у парку і, канешне, яе не чула. Вось, але яна не сварылася. Ніколі не сварылася. Але калі яна цябе поймала, не дай Божа, калі ты пракукарэкаў час і яна поймала цябе ў дварэ, усё, гэта 100% неабходна было есці, таму што яна абражалася, яна гатавала. Вось, а ты такой маленькі шкадлівец, не хочаш ідці есці. Таму мы былі прыдуманая маладзёж. Калі мы хацелі есці, мы былі ў двары, а калі мы не хацелі есці, мы збегалі вось на гэты час, пакуль там усе абеды. Мы збегалі ў гідрапарк, бо ў парк Тараса Григоровича Шевченка. І там уже рабілі выгляд, што ой, мы пропусцілі час, калі неабходна дадому ісці есці нешта. Ну і відавочна гадзіннікі мы таксама не насілі, таму што гадзіннік гэта было адразу паліва, што, ну, ты можаш адсачыць час,
а гэта не было ў нашых інтарэсах, таму вось у такіх умовах я набіралася опыту. Вось тут хадзілі тралейбусы, ну яны яшчэ ходзяць, але ўжо не ў такой колькасці, як пры Саўку. Жыла я пры Саўку, я нагадаю, тут я нарадзілася ў 83-м годзе. І доўгі час, насамрэч, тут не быў Савок, але водгукі яго адчуваліся. Дык вось тут ездзілі тралейбусы, і у нас была такая забава, мы кідалі яйкамі у тралікі. Я не ведаю, чаму мы гэта рабілі, але рабілі. Вось, і галоўнае было збегчы, насамрэч. Пакуль кіроўца выйдзе, але кіроўцы, яны ведалі, што мы тут кідаем яйкі, і яны ўжо проста тупо не выходзілі, таму што, ну, бессэнсоўна, мы ж разбегались. Нас тут збіралася там чалавек 20. Ідзі ты паймай гэтых усіх зайчаткаў. Ні ў колі не паймаеш. Мы у гідрапарку. Зараз тут рамантуюць, я бачу фонтан. Зараз трошки пройдземся па цудоўнаму месцу, якое я хацела вельмі вам паказаць, але ў мяне заўсёды не было часу на гэта. Вось, нават навіны не хачу вам распавядаць, таму што ў Беларусі такой прыгажосці, якая ёсць у мяне, зараз не існуе, але ў хуткім часе я спадзяюся, што мы выправім гэтую сітуацыю. І, канешне, усе нашыя беларусы пабачаць, што месца можа быць не проста прыгожым, а цудоўным. Сёння планавалася акцыя тут насамрэч по беларусам, по палітвязням, але я так летела на вуліцу і гатавалася да стрыма, што я забыла з сабой взяць сцягі, то бок яны засталіся, ну, тут дома, дзе я зараз знаходжусь, і капздец, караце кажучы, калі я выйшла, села ў маршрутку, я зразумела, што я нешта забыла дома, але я так рада была, што я магу выспацца, што мне просто вылетело все з галавы. Уже показывала вам у папярэдніх відэа, такія ёсць. Вось такі, гэта былі вырубленыя дрэвы, і вось, каб карчы не псаваць, рабілі вось такія цудоўныя фігуры. Пойдземце да сіфілізнага бураціна, мабыць, ён яшчэ жывы. Дарэчы, я ў гэтым годзе тут амаль не была, шчыра кажу. Мне вельмі сорамна, але зараз пойдзем паглядзім, ці две лопасці круцяцца ў мельніцы. Звычайна адна, таму што ўзровень вады нізкі, але... Так, дзе бураціна сіфілізны? Зараз паглядзім, пачакайце. Хелена, вы плануеце ў гэтым годзе вяртацца ў Беларусь? Ну, калі будзе магчымасць, канешне, чаму не? Так, пачакайце хвіліначку, я шукаю бураціна. Ён павінен быць дзесьці тут. Зараз мы яго знойдзем, хаця я штосьці яго не бачу, насамрэч. Але павінен быць тут. Хвіліначку. Мабыць, і знеслі, слухайце, галоўную тэму. Не, няма. Все, прыбралі камень з буратінай. Не пакажу вам, але качачкі. Гляньце на гэтую прыгажосць малалетнюю. Привіт, Артем, Олексій, вітаю, вітаю, сонечко. Андрій Биченко, вітанечко, вітаю, дякую, що завітали. Привіт, привіт. Да, ми сьогодні у гідропарку, замість акції я сьогодні у гідропарку, але, ну, моя мета сьогодні, я так подумала, необхідно білорусам показувати, як може бути. По-перше, і головне, ви не бачите тут нараду у поліції. Ось я йду онлайн здимаю, тут нема цієї теми, що вони по 10-15 чоловік ходять і обережно кліщі, окей. І, ну, шукають народ. Я ж кажу, я сьогодні упершиню за шмат часу побачила наряд поліції, там літерально 3 чоловіки було, вони були у парку. Зараз, до речі, я хотіла би дійти до алеї. Там, мабуть, нам пощастить, і ми побачимо конну поліцію. Знайомі усі персонажі. Дід, бабуля.
і квочка. Правда, вже стамілася трохи. За стільки-то год, звісно. Але виглядає ще не дренно. Зараз ми трошки пройдемо далі. Там були гноми. І там була Білосніжка, і вона була чаровна просто, сябри. Ви повірте мені на слово, її так добре зробили, але шкода, що час робить свою дренну справу. І воно все, бачите, воно не зберігається. І з 7 гномів зосталося 3 одиноких. Я була мала, їх було 5. Ось за 37 років їх зосталося 3. На жаль. А ось тут, напевно, стояв один. Тут стояв один з гномів. А ось тут посередині стояла Білосніжка, але тут уже нічого не зосталося ввогуле. Я розумію, що ви хотіли б со мною порозмовляти на конт перемоги, на конт супротива, на конт ШОСу, почути моє міркування, що я думаю на гэты конт. Але я ще раз скажу, що на сьогоднішній день я не долучаюсь до гэтых створенняў і працюю абсолютно аўтаномна. Тому тое, што яны робяць, ну, мабыць, яно і карысна. Адзінае, што ўжо задзіанонілі перамогу, таму што сервакі DDoS нібыта ад DDoS атак абараніць. Яны знаходзяцца на Рашке, а вы ведаеце, што тое, што на Рашке, ну, смешна просто лічыць, што інфармацыя па іх не збіраецца. Таму наконт перамогі шчыра кажу, за яе топіць Ціхановская, за яе топіць шмат аля латушкі. Я лічу іх здраднікамі, таму і перамога, адпаведна, у іх выкананні таксама для мяне некая здрадніцкая пляцоўка, якая проста збірае дадзеныя беларусаў. І былі выпадкі даанону, і я не выключаю, што вось гэтая база дадзеных, яна таксама будзе выкарыстоўвацца злачынцамі далёка не з мэтай вызвалення Беларусі. Учора скрын я скидывала, спыталі у штаба Ціхановскай, якой вектор развіцця Беларусі яны бачаць. Дык вось яны падкрэслілі, што Беларусь знаходзіцца ў таёжным саюзе з Рашкай, і гэта не зменіцца. І плюс яны сказалі, што яны накіраваны на павелічэнне гандлю з Рашкай, што для нас сведчыць пра тое, што паліва, што называецца. Про Тетяну Мартынову що думаю? А нічого я про її не думаю, навошта на мне? Я її не гляжу, Артем, вона мені не цікава. Ось. Тетяна Мартынова для мяне, я забіла цвір у труну яе блогерскай дзейнасці, калі яна абгадзіла украінцаў. Вось, ну, для мяне гэта маркёр, што чалавек знаходзіцца з прытулкам у іншай краіне і дазваляе сабе нейкія рэчы, якія дыскрэдытуюць гэтую краіну, таму для мяне гэта непрапусціма. І ў гэты момант для мяне Мартынова як блогерша просто, ну, лицемерная, непаслядоўная, і таму я лічу, што яна, ну, яна, напэўна, не з нашага атачэння, скажу так, мякка. Таму я яе не гляжу, не паважаю і ніяк яе не каментую дзейнасць, таму што мне не падабаецца то, што яна робіць. Як самым, ну, пашукай, Артём, ну, гэта было даўно, і яна ж сказала, яна гэта цынічна настолькі сказала, што мне брыдка стала на яе глядзець. Таму гідрапарк, мы зараз ідзем да Жывёлін. Таму Г. Мартынова для мяне гэта Г. Мартынова, і ніяк па-іншаму я яе не буду характарызаваць. Так, канешне, крычаць, што мы павінны аб'яднацца, мы павінны там, камусьці нешта павінны, сябры. Па-першае, я нікому нічым не павінна, не таму, што не павінна, у мяне ёсць мой беларускі народ. Вось, напэўна, яму я павінна аддаць усё тое, што было атрымана мною за весь гэты час, сваёй увагай, сваімі дзеямі. Всё рэшта, ну, прабачце, калі ласка.
Аб'яднанне з маскалями, вы ж ведаеце, што для мяне гэта абсалютна непрыпусціма. Чаму я лічу іх маскалями? Ну, я заўсёды абгрунтоўваю сваю пазіцыю. Таму у кагосьці ёсць пытанне да Бабарык Цыпкала, я мяркую, што не. У кагосьці ёсць пытанне да Латушка, я мяркую, што не. Плюс зараз гэты фронтмен падстаўляе беларусаў сваёй белай вопраткай. Павел Павлович, апраніце белыя парткі и выйдите на центральную улицу Беларуси. В чем питание? Идите в Минск, станьте на площади Калиновского у белых портках и продемонструйте, как это клево ходить у белым по четвергам у Беларуси. Нема питания, увогуле. Вы подбили наших белыми своими стужками здрадницкими. Это адзнака коллаборанта. Сапраўдныя стужки, они выглядают БЧБ. А не то, что вы пропонували людям и таким чином подставили тысячи людей. Зараз прапанова апранацца ў белае. Ну, апранайцеся, вы ходзьце ў Беларусі. Калі вы ладзіце вось такія ініцыятывы, калі ласка, покажыце прыклад. Калі не можаце паказаць прыклад, не падстаўляйце людзей. Шкада, што вельмі шмат людзей, якія яшчэ вераць вось гэтым квазі-стварэнням, алянау, фігняу і прочая рэч, сваім прыкладам. Мы учора з Веранікай абмяркоўвалі гэтую сітуацыю. Я казала, што я не магу побач стаяць з людзьмі. Я не магу іх заклікаць да нейкіх радыкальных дзеяў. Таму што гэта супярэчыць маім маральным прынцыпам. Калі я не магу побач з людзьмі ісці і рабіць тыя рэчы, якія я ім прапаную, абсалютна відавочна, што я да гэтага заклікаць і не буду. Вось. А з штабоў роўна гэтай гісторыі ідзе. Мне здаецца, што ім выпісалі нейкі грант на колькасць затрыманых. І вось яны выконваюць гэты план, тому што тое, што я назіраю зараз на зовнішняй арэне, гэта ліст Байдена абсолютно здрадніцкі з боку штаба Ціхановскай, ды з самой Ціхановскай, аб'ектыўна кажучы. Гэта першае. Другое, учора мы падымалі тэму вельмі важлівую насамрэч, таму што нас прыбіраюць з інфаполя. І Вераніка учора мне распавела цікавую рэч, аказваецца, за рахунак таго, што Народная грамада гэта не палітычная партыя, зарэгістраваная ў Беларусі, а мы ведаем, каго рэгіструюць у Беларусі. А штаб зараз Ціхановскай піша, што мы аб'яднанне грамадскае. Святлана Ціхановская. Мы не грамадскае аб'яднанне, гэтай партыі больш за 102 гады. У нашай партыі былі такія відавочныя людзі, вядомыя людзі, як Ганчар, якой загінуў, я нагадаю, пра якога вы ўвогуле нічога не ведаеце. І тое, што мы не зарэгістраваны, гэта роўна пытанне бяспекі людзей. Мы не сталі падстаўляць нашых актывістаў. Мы не сталі высвятляць іх імёны і паказваць, што яны ў апазіцыі. Таму грамадскае аб'яднанне, гэта вы, напэўна, не падзяляеце ніякіх юрыдычных аспектаў. Я хацела бы нагадаць, што ў грамадскім аб'яднанні забаронена займацца палітыкай. Калі ласка, трошкі прыдзяліце ўвагі юрыдычным пытанням і наступны раз так жорстка не памыляецеся. Таму што партыя гэта партыя, а грамадскае аб'яднанне гэта грамадскае аб'яднанне. І гэта абсалютна разнапалярныя рэчы. Таму тое, што яны называюць Сергея Ціхановскага блогерам, зноўку учора гэта абмяркоўвалі. І нас увогуле актывістаў, хто... Неяк так, пайду. О, спасибо, Лёшик. Лёшик допомог мне. Лёшик допомог мне завтра выехать у Львов. Да, до речі, сябры, завтра буду у Львове. Дык вось, што абурыла нас, актывістаў народнай грамады і актывістаў краіны для жыцця таго крыла Сергея Ціхановскага. Як бы я не ставілася да Сергея Ціхановскага, але калі вы называеце яго блогерам, просто блогерам, вы, як напэўна, страдаеце захворваннем Паўла Латушкі, крытычнай амнезіяй. Таму што так адбываецца, што вы забылі галоўнае, што было ўчора. Што было ўчора і як яно ўплывае на сёння і як яно павінна адабразіцца заўтра. Называць Сергея Ціхановскага проста блогерам, гэта сорамна. Таму што гэты чалавек знайшоў час. Светлана Ціхановская, я нагадаю, знайшоў час, сродкі, людзей, арганізаваць дзейсна якасную і эфектыўную сістэму
міні-штабоў па ўсей Беларусі. Яго ведалі ў кожным куточку Беларусі. Не як блогера, а як грамадскага дзеяча, як чалавека, зацікаўленага ў вызваленні ў Беларусі ад дыктатарскага рэжыму і ад таго рэжыму, якой прыводзіць зараз да страшэнных падзей. Як называць можна свайго супруга, якой столькі паклаў часу, сродкаў, магчымасцей на вызваленне Беларусі і зараз знаходзіцца за кратамі? Я шчыра кажу, мы калі гэта пабачылі, мы былі ў шоке. Тут не патрэбна ставіцца добра, дрэнна да яго. Абсалютна. Проста называць яго блогерам, ну, нават мы, напэўна, калі былі ў жорсткай канкурэнцыі з Сергеем Ціхановскім, мы ў кааліцыі з ім, я нагадаю. Нават у нас бы падчас гэтага ўсяго не хапіла нагласці сказаць, што ён блогер. Проста блогер. Так, блогерства гэта было частка яго жыцця. Але тое, што ён абсалютна вырас да палітычнага ўзроўню, ён палітык, ён мог размаўляць з людзьмі. І вось гэта у тэму о лідарах. Як бы не ставіліся да Сергея Ціхановскага добра, дрэнна, але прыбіраць тэму, што ён быў лідарам апазіцыі, ну, сябры, давайце аб'ектыўна, ён заклікаў людзей, людзі выходзілі. Ён абяцаў ім нейкія плюшкі, нічога, акрамя таго, што ён дапаможа вызваліць Беларусь. Людзі цягнуліся за ім, людзі цягнуліся за ім самастойна. Вось гэта лідар. Таму называць грамадскага дзеяча проста блогерам, называць лідара апазіцыі блогерам, вам павінна быць сорамна, штаб Светланы Ціхановскай. І роўна з-за гэтай сітуацыі я ушла ў апазіцыю да вас. З-за таго, што вы падаеце іскажоную інфармацыю і перагартаеце гісторыю. Так нельга рабіць. Падавайце інфармацыю аб'ектыўна, а не карцінкамі, як вас заклікае латушка. І тады ўсё будзе гуд. Тады будзе вось такіх менш хелен мінскіх, якія пераходзяць на бок праўды, не пераходзяць, а застаюцца на баку праўды і пачынаюць казаць пра тое, што здрада гэта самае дрэннае, што можа быць адносна Беларусі. А то, што вы ёй здрадзілі, гэта абсалютна відавочна. Таму маё меркаванне наконт гэтага вельмі такое. Таму ўсе гэтыя шос, перамога, супраціў, давайте будем аб'ектыўна да ўсяго ставіцца. Я не дыскрэдытую гэтыя пляцоўкі. Перамога ўжо абгадзілася, можна сказаць, гэтым рэсурсам наражкі, дзе яны зарэгістраваныя. Яны зараз выпраўдоўваюцца усіма магчымымі і немагчымымі спосабамі. Даверы у мяне да іх нуль, відавочна. Я не рэгістравалась ні на перамогі, ні на супраціве, ні на шосе. Гэта ўсё не маі тэмы. Я не адна. Калі вы кажаце, што мы там ні да кога не далучаемся і ні з кім не працуем, глупства абсалютнае. Па-першае, у мяне побач каманда народнай грамады, і незалежна ад таго, ці з'яўляюся актывістам або не з'яўляюся актывістам, я буду побач з імі, а яны будуць побач са мной, калі гэта будзе неабходна. І па-другое, у нас ёсць кааліцыйныя дамоўленасці з еўрапейскай Беларусю. У нас ёсць сябры па кааліцыі з краіны для жыцця. Казаць, што мы не аб'яднаны, гэта глупства абсалютнае, таму што ёсць шчырыя людзі, вы бачыце іх, частка з іх медыйная, частка з іх не медыйная, але тое, што гэта згуртаванне абсалютных патрыётаў, для мяне безумоўна. Калі чалавек не з'яўляецца са мной адных маральных прынцыпаў, я не буду з ім размаўляць, таму што гэта пытанне маёго душэўнага спакою. Я не лічу неабходным заради нейкіх умоўных плюшак з кімсьці аб'ядноўвацца. З кім? З бабрыканцамі? Паслухайце, вось, дарэчы, я сёння папрошу Віталія, каб ён мне скінуў, або, мабыць, вазьму з яго канала. Наш сябра Мікола Дзедок вельмі добра разнёс бабрыканца, бабарыку. Яшчэ той быў на волі, і вось гэта адчасці, калі мы сачылі за яго блеяннямі на тэлебачанні, ну, незалежным умоўна тэлебачанні, што ён казаў, і ўжо ў той час яго адварочвала на 180. Шкада, што людзі не разумеюць, і я ведаю вялікую колькасць людзей, якія яшчэ яго падтрымліваюць. У мяне пытанне да гэтых людзей: а вы за якой Беларусь? За рэгіянальную або незалежную? Ну, дык вы вызначыцеся тады ў гэтым пытанні. Калі вы хацеце, каб Беларусь была рэгіёнам, я прапаную сабраць свае шмоткі. І ёсць вялікая краіна, там шмат рэгіёнаў. Я лічу, што там ёсць і горы, і мора. Вы знойдзеце для сябе ўсё аптымальнае. Не адчыняйце зяпу тады на Беларусь.
Нам вось гэта гісторыя Донбасаў, яна не патрэбна абсалютна. Я лічу тэрыторыю Украіны цэльнай, ёсць на ёй калабаранты, ёсць сепаратысты, і вось ім неабходна пакінуць тэрыторыю Украіны і не шкодзіць грамадзянам гэтай краіны. Ну, вось, калі ў Беларусі такія суб'екты, аб'екты і элементы з'явяцца, ну таксама будзем ганяць у косты ў грылу. Валіце на рашку, падабаецца вам рашка? Пэнзлюйце, вас ніхто не трымае. А цягнуць гэтую навалачу на маю краіну я таксама нікому не дазволю. Па магчымасцях сваіх сіл, канешне. Безумоўна. Таму аб'яднанні у нас ідуць, я яшчэ раз сказала, аб'яднаць нас можа не лідар нейкі, думак там, або там яшчэ чагосьці. Нас аб'яднае адзіная ініцыятыва. Вось учора літаральна мы згадвалі акцыю «Мёртвы горад». То, што мы прапануем, але пакуль яна не вылілася ў заклік, але я хутка мяркую, што мы дамовімся паміж сабой, якім чынам мы зможам забяспечыць людзей, якія проста тытульна сядуць па дамах, і нам неабходна проста прапрацаваць некаторыя пытанні для таго, каб запусціць акцыю «Мёртвы горад». На мой погляд, гэта самы эфектыўны і бяспечны спосаб вызвалення, таму што санкцыі працуюць таксама на падыходзе. Я нагадаю, вось, ну, тыя 3 складавыя. Сябры, у парке будзе трошкі шумна. Тут уже запусцілі атракцыёны. Яшчэ стары будынак. Гэтаму будынку там раней машыны такія ганялі, вы ведаеце, на такіх штуках. Ну, машыны крыцей. Кажуць, што зараз не працуе, таму што парк даволі такі ўжо грустны, скажем так. Яму больш за 37 гадоў. Але ну, я мяркую, што і да яго дабяруцца рукі, і тут таксама будзе ўсё прыгоженька. На тым баку ўжо ўсё зрабілі, а вось да гэтага боку пакуль яшчэ не дабраліся, а мабыць, ён проста прыватны, і той, хто зараз у парку кіруе, то, ну, мабыць, не да таго. Але пляцоўкі, я бачу, зрабілі. Для пляцовачкі зробленыя. Гэта, вось, я кажу, вынік дэцэнтралізацыі, тут усё прыватнае. Тут няма дзяржаўнай складавой на вось гэтых нізавых узроўнях. Усё належыць прыватным асобам, якія адказваюць за якасць усяго, таму трэба паглядзець, напэўна, хапае кошту яго трошкі неяк. Лёша, дзякуй. Лёшка мяне падтрымлівае. Да, сябры, сёння Вераніка казала на стрыме. Я зараз таксама адзначу гэта. Вось такая пляцоўка невялічкая. Ну, спартсмены, я так разумею, павінны тут быць. Або дзіцячы. Не, дзіцячы майданчык. Ну, карацей, тут так, да. З бабарыкі спачала і з бабарыкі скончу. Сябры, калі не паленіцеся, але цікава, што зачысцілі вельмі моцнае інфармацыйнае поле па бабарыкі, то бок. А пра бабарыку зараз амаль нічога не накапаеш, але Гугло памятае ўсё. І мы збіралі інфармацыю па бабарыкі яшчэ летам, таму ўсё ёсць насамрэч. Перадам гэта людзям, якія робяць ролікі, і няхай яны яшчэ раз падымуць гэтую тэму, таму што апытанне астатніх часоў мы так падбілі маскалей, але неякасна. Таму я лічу, што трэба даціснуць гэтую тэму і людзям паказаць, чым чрывата галасаванне або падтрымка будзе-якая, любая падтрымка расіянцаў. Не патрэбна нам навалач гэта тут, а вось гэтае крыло штабоў, яно ўсё прамаскальскае. Таму трымаем строй і чыню супраціў, сябры, таму што гэта небяспечная сітуацыя, я шчыра кажу. Пагроза застаецца быць рэгіёнам, я не гатова да гэтага. Мяне пытаюць, ці гатовая павярнуцца ў Беларусь. Сябры, у Беларусь я павярнуцца гатова. У нейкі рэгіён не. Мне там, ну, калі мой народ вырашыў, што яны лепей будуць пад маскалямі, ну, гэта іх выбар. Причем я сумніваюся, конечно, мне народ мудрый, здоровый, з здоровым глуздом. Трошки зараз напужены, але тым не менш, я упэўнена, што людзі будуць выключна за незалежнасць, і там уже рухацца ў еўрапейскую сям'ю нам будзе зручнее. Так, мне патрошку трэба збірацца ўжо ў Львов. Заўтра будзе праходзіць акцыя. Сёння, прабачце мне, калі ласка, я
схалтурила и акцию не ладила, потому что я забыла увесь агітматэрыял, ачапляцца да людзей і спытаць, вы ведаеце Мікалая Статкевіча, гэта трошки, напэўна, ну такое сабе. Таму правядзем заўтра акцыю ў Львове. Я ўжо спісала з актывістамі. Абсалютна легальная акцыя. Сябры, далучайцеся, калі ласка. Да нас мы будзем каля помніку Тараса Григорьевича Шевченко о 15 гадзіне ў Львове. Будзем ладзіць там акцыю. Зараз я вам покажу яшчэ. Квакухі. Я вельмі стаўлюся клёва да жабенят. Тому што літаральна ўсё маё дзяцінства прайшло каля озера, каля вось такіх вот пляцовачак з квакухамі. Іх тут шмат, зараз яны ціха сябе паводзяць, але насамрэч яны тут галаханяць звычайна цэлымі днямі. Ну і Тэрнопіль гэта такое рыбацкае мястэчка, тут літаральна ўсе мужыкі, мне здаецца, усе абсалютна, без выключэння рыбакі. Таму тут шмат вады, тут шмат зелені. Вось, і адчуваецца абсалютная воля і свабода. Таму можаце сабе уявіць, як я расла, у якіх умовах і чаму. Вось такая ветрам ганімая, абсалютна вольная і не баюсь усялякай навалачы. Ну і, канешне, ганяем маскалей. Таму заклікаю вас, беларусы, яшчэ раз, хто з Беларусі мяне глядзіць. Мы з свайго боку робім шмат. Мы ўжо бачым эфект ад тых же самых акцый. Нас часта звінавачваюць у тым, што мы робім нешта, што не з'яўляецца эфектыўным. Я тут крытычна не пагаджаюся, таму што іменно акцыі дыяспар трымаюць інфармацыйнае поле ўжо больш за год. Я нагадаю, што ўся гісторыя з дыяспарамі, яна пачалася далёка не з выбараў, так называю, ну, умоўна кажучы, а з падрыхтоўкі да гэтага ўсяго. Таму дыяспары трымаюць строй. І мы, вось дыяспары паміж сабой аб'яднаныя як ніхто, напэўна, таму што шмат сяброў, шмат камунікацый і тое, што робяць у Брусэлі, у Польшчы, у Нямецчыне, у Францыі, у Польшчы, у Літве, у Латвіі, зараз Эстонія там далучаецца, брытанцы учора напісалі, што яны нарэшце сагласавалі, у іх там цяжка сагласаваць акцыі, але яны гэта зрабілі і хутка далучаюцца да нас з акцыямі пратэсту. Так што, сябры, ніколі не апускаем рукі, ніколі не кажам, што мы здаемся, таму што толькі ад нас залежыць, як хутка мы вызвалім палітычных зняволеных. А я нагадаю, воля палітычных зняволеных – наша воля. Толькі ад іх вызвалення залежыць, якой будзе Беларусь заўтра. Я вам шчыра дзякую. Я гатуюся да Львова. Львов, сустракай. Халера, у вас такая дарагая кава, што проста мінус адразу па кішэні толькі з адной кавы. Але ладно, я, мабыць, набуду сабе нейкі тэрмасочак і буду з тэрмасам ездзіць, каб не вытрачаць па 40-50 гривень на каву, блин. Як падумаю, што мне будзе каштаваць праснуцца ў Львове, дык мне дрэнна трошки стае. Ну ладно, это такое. Все, я вас люблю. Дзякую вам шчыры. Пабачымся ў эфіры. Буду зараз спрабаваць заліць папярэднія стрымы і прабачце за гук. Не ведаю, што гэта за фігня, чаму у мяне такія канфлікты ідуць з праграмамі. Ну, будзем неяк тэсціць, спрабаваць выправіць гэту сітуацыю. Так што усіх небабарыканцаў, цапкалаўцаў, ціханоўскаўцаў з таго крыла ціханоўскай і латушкінцаў я вітаю. Дзякую вам шчыра, што вы ў мяне ёсць. Трымаем строй і боремся за Беларусь. І, канешне, слава Украіне. Люблю, да сустрэчы заўтра ў Львове.